Дэфіцыту маладых кадраў у лясной гаспадарцы сёння няма. Моладзь ахвотна ідзе працаваць у гэтую сферу, аб чым сведчаць і ўзросшыя конкурсы ў ВНУ. У лясгасах вобласці сёлета пачалі кар'еру больш за тры дзесяткі маладых спецыялістаў. Естественно, меняются и условия, и лесничеств, облик, и лесхозов, и технология. И, естественно, молодежь начала сегодня тянуться в наши ряды. Это не сравнишь с предыдущими годами, когда на заготовке только была одна бензопила «Дружба», два, как мы называем, а потом четыре «Урал», «Тайга». А уже порядка, наверное, 10 лет мы пилим импортными пилами, потому как и Хускварна, и «Штиль». И еще мы используем сейчас уже многооперационные машины. Начальнік гадавальніка Круговіцкага лясніцтва Дар'я Варган і сама малады спецыяліст. Працуе тут менш за паўтары гады, але на плошчы ў 29 гектараў ведае амаль кожнае дрэўца. В этом году выращивается 8 видов деревьев и 22 вида кустарника. Также мы выращиваем растения в закрытой корневой системе, следуя финскому опыту. Мы выращиваем ольху черную, сосну и ель европейскую. У выращивания в закрытой корневой системе имеет ряд своих преимуществ. Одно из этих преимуществ то, что деревья имеют более большую ценность, растут лучше и меньше засоренность сорняками. Таксама сярод выгод такой тэхналогіі амаль стопрацэнтная прыжывальнасць і магчымасць круглагадовай пасадкі саджанцаў у глебу. Плануецца, што для гэтых мэтаў у краіне да 2020 года будзе задзейнічана больш за 20 тысяч цяпліц. Новыя тэхналогіі і тэхніка выкарыстоўваюцца сёння і непасрэдна на лесасеках. Дарэчы, лесагаспадарка Брэсцкай вобласці сярод лідараў па механізацыі. Не только наш лесхоз, но и вся республика. И поставлена задача Министерством лесного хозяйства, что общий объем механизированной заготовки должен приближаться или быть не менее 50%. Для освоения лесосечного фонда нам своих собственных сил, людей недостаточно. Мы проводим работу в плане приобретения харвестеров, не только тоже по главному пользованию Амкодоров 25, 51 и новых модификаций, но и харвестеров, задействованных на руках ухода, таких как Вимек 404. В этом году мы тоже планируем приобрести один харвестер 2551. Выкарыстанне сучаснай тэхнікі павышае эфектыўнасць працы. Да прыкладу, адзін харвестер замяняе 10 вальшчыкаў лесу. І ўсё ж, ніякая машына не здольна замяніць высокакваліфікаванага спецыяліста. Я с детских лет любил гулять по лесу, и это меня как-то вдохновляло. И из-за этого пошел в лесное учиться. Я выбрал профессию из-за того, что хочу внести свой вклад в лесное хозяйство, разработать новые технологии, которые позволят наиболее полно и рационально использовать лесные ресурсы. Менавіта гэтыя хлопцы і дзяўчаты будучыня лесагаспадаркі Брэстчыны. І ў першую чаргу ад іх залежыць, ці будзе захавана і павялічана прыроднае багацце нашага краю. Запас сіл і энтузіязму ў іх ёсць, но вопыт – справа нажыўная. Алена Ракудзі, Яна Мішчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».